Сёння у Ньюсрум Белсату завітаў палітык Зянон Пазняк, кіраўнік апазіцыі БНФ у Верховным Савеце падчас здабыцця незалежнасці, ініцыятар стварэння руху «Вольная Беларусь». Спадару Зяноне, вітаю вас. Добрый день. Напярэдадні мы даведаліся, што журналіст «Радыё Свабода» Андрэй Кузнечык быў вызвалены, таксама палітзняволеная Алена Маўшук, маці некалькіх дзяцей, а таксама амерыканскі грамадзянін. Гэта ўсё адбылося пры спрыянні менавіта Злучаных Штатаў Амерыкі. І вось намеснік памочніка дзяржсакратара ЗША ў пытанні ўсходняй Еўропы Крыстафер Сміт заявіў, што гэта быў аднабаковы жэст з боку Лукашэнкі, і ён нічога не атрымаў за гэта ў абмен. Разам з тым змест перамоваў з рэжымам застаецца невядомы для грамадскасці. На вашу думку, як можна палітычна ацаніць тое, што адбываецца апошнімі днямі? Вот это тое, што мы прапануем даўно. І тое, што адбываецца, это адбываецца ў рэчышчы нашых прапаноў. Это не значыць, што Лукашенко нас слухае, робіць так, як мы кажам, але ёсць аб'ектыўныя падыходы. Вось. Таму зараз, улічваючы тое, што палітыка міжнародная зараз круціцца вакол Трампа, Лукашенко стараецца яму падабацца, таму што ён шукае выхаду з пуцінскай няволі. Это не значыць, што яму падабаецца быць пад Пуцінам. Ён хоча мець нейкую прастору да дзеянняў. І таму гэта галоўнае. Таму тое, што зараз выпушчаны 3 чалавекі, у тым ліку Кузнечык, амерыканскі грамадзянін, гэта якраз жаданне пайсці насустрач Амерыцы, спадабацца Трампу, засведчыць, што з ім можна гаварыць, што з ім можна дамаўляцца. І гэта трэба выкарыстаць. І я спадзяюся, што будзе так, як мы кажам, што Амерыка это выкарыстае, бо Еўропа да сённяшняга дня яна не здольна выкарыстаць тыя магчымасці і тыя знакі, якія дае Лукашенко. Ён даўно дае такія знакі. Але яны уперліся рагамі ў стенку, санкцыі будзем душыць, пакуль іх не выпусцім. Ужо 5 год душаць і нічого не атрымліваецца. Так што гэта станоўчы момант, тое, што ў гэтую справу умяшалася Амерыка. І я адзначу для сябе, што вельмі важна, што Марко Рубіо учора сказаў, што пажадана, каб выпусцілі ўсіх палітзняволеных у Беларусі. І назваў лічбу 1500. Гэта сапраўды вельмі важна. Вось вы кажаце, што рэжым дасылае знакі, але разам з тым кагосьці вызваляюць з турмы, кагосьці таксама прымушаюць пісаць так званае памілаванне. Вось мы ведаем, што Алена Маўшук распавяла, што умовай увогуле ейнага вызвалення было тое, што яна пагодзіцца, што больш не будзе жыць у Беларусі, што яна мусіць выехаць. І адначасова, вось літаральна пазаўчора, суддзя Яўген Пісарэвіч пакараў 4 гадамі калоніі Наталлю Ладуцьку. Жанчыне 60 гадоў, і яе скіравалі на рэальны тэрмін за тое, што яна дапамагала палітвязням. То як можна тады ўспрымаць гэтыя сігналы, знакі, калі адна рука кагосьці праз прыніжэнне вызваляе, а другая працягвае караць? Трэба ўступаць у перамовы з тэрарыстамі. Пакуль што такіх комплексных перамоў няма. Ёсць прапановы, ёсць пажаданні. Вось наконт Кузнечыка дзейнічалі праз літоўскую амбасаду. Калі уступаецца ў перамовы з тэрарыстамі, тады ставяцца канкрэтныя задачы, ставяцца умовы. З двух бакоў ацэньваецца пэўныя, так сказаць, якасці. Перш за ўсё трэба паставіць будзе пытанне, я думаю, любы, хто будзе рабіць перамовы, ці амерыканцы, ці еўрапейцы, што малаверагодна. Пытанне павінна ставіцца ў пакеце. Это значыць вызваленне палітвязняў і спыненне рэпрэсій. Спыненне, таму што ён можа вызваліць нейка, не знаю, 20 вызваліць, 40 арыштуе. Вось у пакеце павінны это разглядаць, і гэта магчыма. У гэтай сітуацыі, якая зараз утвараецца, калі Трамп сведчыць сваю выніковасць у палітыцы, калі пачынаюцца перамовы з Пуцінам, то Лукашенко стараецца выкарыстаць гэты момант. І я думаю, што калі
амерыканцы рашуча пойдуць на такі крок, каб дапамагчы выратаваць беларускіх закладнікаў, то вынік будзе. Лукашенко вымушаны будзе пайсці на гэта, таму што толькі Амерыка можа яму абяцаць нейкія, так сказаць, рашучыя захады. І яму гэта хацелася прабіць, баючыся Пуціна. Але я думаю, што цяпер такая сітуацыя, што Пуцін можа памаўчаць. І ён стараецца гэты момент выкарыстаць. Так што тут пачынаецца такая палітыка, хто лепш зразумее і хто хутчэй і больш рашуча прыменіць свае магчымасці. Разам з тым, раней вы казалі пра тое, што для таго, каб ратаваць беларускіх людзей з турмаў, захаду варта ўступаць у перамовы і здымаць санкцыі. Ёсць дыаметральна іншы падыход аб тым, што, маўляў, Лукашенка вымушаны вызваляць хоць кагосьці з турмаў, таму што санкцыі працуюць, ціснуць, і ён хоча, каб іх знялі. Вось у прыватнасці галоўная рэдактарка Харты 97 Наталья Разіна казала, што еўрапейскія чыноўнікі паведамляюць, рэжым вельмі хоча, каб знялі санкцыі з калійных угнаенняў. Што тут, на вашу думку, павінна быць такім першасным? У сэнсе, ці сапраўды праз ціск можна больш вызваліць людзей, ці сапраўды трэба пайсці на нейкія саступкі, і тады, адпаведна, і рэжым зможа проста перастаць кагосьці катаваць? Санкцыяў на вызваленне палітвязняў не існуе. Існуюць агульныя санкцыі супраць рэжыма, а фактычна супраць беларускага народа за падтрымку агрэсіі Расіі. Калі гэта рэальны падход быў бы, то трэба было рабіць канкрэтныя санкцыі супраць аб'ектаў ваеннай прамысловасці. Так? А калі робяць агульныя санкцыі, калі, скажем, спыняецца чыгуначны транспарт, авіяцыйны транспарт, калі калійныя угнаенні пачынаюць блакаваць, то гэта агульныя санкцыі супраць усей дзяржавы, супраць народа. І практычна яны прыводзяць да разбурэння дзяржавы, гэта першае, разбурэння беларускай эканомікі і гандлю, таму што гандаль, які быў арыентаваны на Еўропу, ён пайшоў у Расію. Які вынік такіх санкцый? А вынік такі, што прамысловасць пайшла ў Расію, гандаль пайшоў у Расію. Усе інтарэсы пашлі ў Расію, бо няма куды дзявацца. Санкцыі, калі адкрытая мяжа з Расіяй, калі ёсць кантакт, калі адначасна, як кажуць, ідзе агульная палітыка, санкцыі прывядуць толькі да таго, што адарвуць Беларусь ад Еўропы і ўпхнуць у Расію. Вот што здарылася. Палітыка якраз павінна быць абсалютна адваротна ў этой ваеннай сітуацыі. Трэба прыцягваць Беларусь да Еўропы. Трэба даваць інвестыцыі, даваць магчымасць, каб людзі маглі кантактаваць на культурным узроўні, на спартыўным узроўні. Спартсменаў жа беларускіх, проста яны не разумеюць, што робяць. Таму гэта трэба рабіць. Гандаль трэба развіваць, пагранічны. Трэба адцягваць Беларусь ад Расіі і ўцягваць яе Еўропу, каб былі сувязі. Элементарныя рэчы. Гэта вядома, калі мы кажам пра гуманітарную сферу міжлюдскіх кантактаў, але эканоміка. А ці адмена санкцыяў не паспрыяе самой Расіі, што Беларусь будзе такім акном? Справа ў тым, што калі пайшла ўся эканоміка і гандаль пайшоў туды, то Беларусь, калі, скажем, усё абваліцца, яно абваліцца. Мы проста апынемся, як у 90-м годзе. Нам будзе бо кантакты парваныя, а нам жа трэба кантакты з захадам рабіць. І гэта робіцца абсалютна супраць таго, што трэба было б рабіць на самай справе. Потым, прычым тут Беларусь калій? Ён не робіць ні танкі, нічога. Прычым Беларусь калій? Вот тыя, хто вводзяць санкцыі, як правіла, яны зацікаўлены ў пераразмеркаванні рынкаў. Так вот, у Ларал калія жа не мае санкцый. Гэта паўплывала у значнай ступені на беларускі бюджэт, на людзей, непасрэдна на людзей, таму што гэта звязана і з падаткамі, і з ВУПам, з усім. І, канешне, рэжым, таму што рэжым не мае тых дывідэндаў, якія былі. Але яго эканоміка пайшла ў Расію
і працює, гэты вуп павышэння ідзе за кошт таго, што працуе на расійскую ваенную машыну. Але ці не працаваў бы ён і так, а без санкцыяў, можа, яшчэ і мацней бы працаваў. Бо Захад таксама пастаўляў бы нейкія грошы, напрыклад, на тэрыторыю Беларусі, нейкія прадукты. Можа, яны таксама спрыялі б расійскай агрэсіі. Не сумняваюся, што гэтае супрацоўніцтва было б, але яно не было б аднабаковае, была б Еўропа. Былі б сувязі і на ўзроўні бытавымі, на ўзроўні культурным, на ўзроўні эканамічным, на ўзроўні гандлю. Ну, што это такое, калі санкцыі ідуць пакетам? Элементарныя рэчы, калі гэты саюзнік агрэсара, то трэба гэтага саюзніка, вайна прымушае это рабіць, адцягваць ад этого агрэсара, знаходзіць паміж імі пэўныя супярэчнасці. І магчымасць у Еўропы ёсць, гэта інвестыцыі, гэта кантакты, гэта не трэба блакаваць чыгунку, хай людзі ездзяць чыгуначным транспартам. Цудоўна, хай это ідзе. Потым Белавія. Это ж авантура. Это Протасевич, это ж падонак, які аказаўся, ён і быў, як кажуць, тым самым стукачом. Это поўны правал. І што? І на чым вы стаіце? Таму гэта, я лічу, еўрапейская палітыка адносна тых агульных санкцый супроць народа, яна поўнасцю зараз правальваецца, калі на арэну выйшла Амерыка, выйшаў Трамп. Они берут свою инициативу в этом сенсе. Вот это первые звоночки позвонили, это что Кузнечика вызвали этих, и Лукашенко начал танцевать вокруг их. Напердодні президент США Дональд Трамп публічна распавёў, што меў размову з Владзімірам Пуціним, а таксама з прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зеленскім. Дамовіліся аб тым, што будуць узаемныя візіты, што, маўляў, Трамп можа прыехаць у Расію, а можа нават і Зеленскі, а можа, выбачайце, нават і Пуцін прыезе ў Штаты. І гэта выклікала шквал крытыкі. Нават былы дарадца прэзідэнта США у пытанні нацыянальнай бяспекі Джон Болтон сказаў, што Трамп здаўся Пуціну ў пытанні Украіны. Як вы ацэньваеце ініцыятывы амерыканскага прэзідэнта адносна таго, што адбываецца ў нашым рэгіёне адносна расійскай агрэсіі супраць Украіны? То, што я чую, гэта меркаванне журналістаў, і усялякіх там экспертаў. Гэта не значыць, што так ёсць на самай справе. Так, Трамп гаварыў па тэлефоне з Пуцінам. Пра што яны гаварылі, мы не ведаем. То, што яны далі сэнс, які быў, гэта можа зусім не так. Таму што гэта сказана з боку Трампа вельмі так дыпламатычна, хвалячы Пуціна, так, перад імі танцуючы. Так, і гэта людзям не падабаецца. Так, можа быць, так трэба. Мы не знаем, якія мэты ў Трампа. Мы знаем, што Амерыка павінна перамагчы. Амерыка павінна спыніць вайну ў сваіх інтарэсах, а не паддацца Расіі. Это элементарна. А то, што зараз адбываецца такое, значыць, і пачынае ўзбуджацца тут увесь прафесійны, непрафесійны свет, это пакуль што нічого не значыць. Гэтыя перамовы пакуль нічого не азначаюць. Яны азначаюць толькі тое, што пачаліся кантакты і на пэўным узроўні выпрабоўваецца некая сітуацыя. Што карысна ў гэтым? Гэта тое, што Украіна, Зеленскі, выступілі ініцыятарам прапанаваць Амерыцы распрацоўку канцэсіі па рэдказямельных металах. Вельмі важна, што яны былі ініцыятарамі. Гэта абсалютнае разуменне псіхалогіі Трампа, гэта, перш за ўсё, бізнесмен. Гэта якасці добрыя, але ў палітыцы яны могуць сыграць і рэч небяспечную. Ва ўсякім разе пазіцыя Украіны даволі моцная, таму што вы нам далі грошы, вы нам памаглі, а мы вам адплоцім. Давайце, у нас ёсць магчымасць. Так што я думаю, што гэта пазіцыя будзе ацэнена з боку Трампа і з боку Амерыкі, но яна будзе працягвацца. Але разам з тым, калі мы кажам пра пазіцыі Украіны, кіраўнік Пентагону Піт Гексет заяўляе, што уступленне Украіны ў НАТО не выглядае рэалістычным, таксама як і вяртанне да межаў 2014 года. І вось, напрыклад, былы міністр замежных справ у Швецыі Карл Більд увогуле параўнаў вось гэтыя заявы з Мюнхенскай змовай 1938 года, што яшчэ нават да пачатку перамоваў ЗША гатовыя пайсці на такога кшталту саступкі.
Ну, люди, журналисты, некоторые отставные политики вельми любят уживать некие означения, мюнхенская змова, там, Молотова-Риббентропа. Это все, так сказать, метафоры. Вот. А на самой справе, навошта Украине уступать у НАТО? Как быть под парасоном? Парасоном НАТО у Европе оно ничего не значит. Без Америки НАТО ничто. Это ж война на Украине показала, что она не готова ни до чего, и она не узброена. У них нема ні жадання, ні волі, ні зброї, ні воєнної промисловості. И без Америки они ничто. Ну и что даст это НАТО? Только тому, что Америка там есть. Может быть, подумать, другий ход, який зробив Ізраїль. Ізраїль же не увійшов в НАТО. Ну так, не увійшов. Ну. Але має так само моцную опеку з боку Злучених Штатів Америки. Ну, тому що заключено з Злученими Штатами. Тому що Штати – это сила збройна і сила політична. Але пакуль не выглядае, што Вашингтон гатовы таксама апекавацца Украінай, як Ізраілем у такой самай ступені. Не выглядае, пакуль што не выглядае, але можа і выглядаць. Тому што, ну, паглядзім, як будуць развівацца падзеі далей. У всякім разе, я не лічу, што гэта вельмі важны момент уступлення Украіны ў НАТО. Бо без Амерыкі, перш за ўсё, трэба адносіны з Амерыкай. Калі гэта будзе ўсё нармальна, тады можа быць і НАТО. Тым не менш, вось усё тое, што адбываецца апошнімі днямі, зноў-такі вяртаюся да меркавання розных аналітыкаў, гучаць таксама вось гэтыя лозунгі і словы пра тое, што гэта другі Мюнхен, другая Ялта можа адбыцца. Пытанне пра месца і лёс нашай бацькаўшчыны у гэтых вялікіх геапалітычных гульнях. Калі мы бачым, што Амерыка наўпрост размаўляе з Расіяй, і толькі потым вось прэзідэнт Трамп тэлефануе Зеленскаму, то што казаць пра нас, беларусаў, і пра нашыя інтарэсы? Як, на вашу думку, зрабіць так, каб усё ж такі лёс нашага народу не стаўся разменнай манетай? Тут уся бяда ў тым, што у нас знішчаны палітычны клас і практычна няма каму гаварыць з Амерыкай. Украінцаў ёсць, яны і вайну вядуць. Ну, не Лукашенко ж гаварыць. Вот. Таму, конечно, гэта праблема. Але якая аб'ектыўная рэальнасць? Аб'ектыўная рэальнасць такая, што у пытаннях вайны і міра галоўная стратэгічная зона, галоўная тэрыторыя, галоўная краіна – это Беларусь. І за Беларусь ідзе барацьба. Без акупацыі Беларусі, без этой гібридной, пакуль не поставили Лукашенко, пакуль не поставили его на колени, пакуль не зайшли своими войсками и не напали на Украину, до гэтага часу нічога не рушилось. Бо той, хто володае Беларусей, той пагражае Европе. Это, калі, допустим, там будут российские войски, российские базы, яны на Бугу, это Польша, это Литва, это Латвия, это Украина. Вот эта стратегічная тэрыторыя, стратегічны балкон, он навісае над усёй Европой. І Россия за яго змагаецца ўвесь час. Вот это, пачынаючы з 94-го года, калі не поставили Лукашенку, і асабліва потым, калі Путін прыйшоў да ўлады, уся палітыка была на падпарадкаванне Беларусі, а, як кажуць, не сказана, вот у патыліцы была задача гэтую стратэгічную тэрыторыю падмяць пад сябе і потым напасці на Европу. У будучым задача. Цяпер давайте паглядзім з другого боку. А калі гэтая стратэгічная тэрыторыя не будзе у ведомстве России? І калі Россия вот у гэтай, она, я думаю, проиграе, я не думаю, что американцы пойдут на тое, каб даць магчымасць России камандаваць Америкой, вот, то все меняется наадварот, калі там будзе Америка. Калі там будут не русские базы, вот теперь, в конце года, яны заключили пагадненне, лукашисты, что российцы будут свои базы рабіць на Беларуси. А калі там будут американские базы. А нам это выгодно. Так, ну, у нас нема кому гаварыць з Америкой, потому что у нас нема кому. У нас знішчана палітычны клас. Але Америка нават ва Украіну не хоча свае войска дасылаць, каб яны там пільнавалі міру, не кажучы пра Беларусь. Не, справа не ў тым. Ёсць стратэгічныя інтарэсы, а ёсць канкрэтныя дзеянні.
І таму Трамп, як бізнесмен, ён хоча перакласці ўсё на Еўропу, каб ні свае грошы не траціць і сваіх войскаў туды не пасылаць. Вам это пагражае, вы ў НАТО, вот вы давайте і свае войскі туды, і міратворцамі будьце, ўсё. Это еўрапейская бяспека. Ну так, ён дзейнічае. А яны, конечно, па-першае, яны не могуць, таму што іх нічого няма. Па-другое, яны не хочуць. Разам з тым, спадару Зяноне, калі мы глядзім вось на гэтыя ўсе умовы геапалітычныя, ці вы ўвогуле бачыце нейкі палітычны прасвет для нас, беларусаў, у гэтай сітуацыі? Ну, конечно, бачу. У нас было цяжэй нашу гісторыю. Мы былі распластаныя, разарваныя на часткі. У нас засталася адна Менская вобласць. Вот. І гэтую Менскай вобласці вынішчылі ўсіх, всю літаратуру, ўсіх людзей. Кроў цякла, ўсё. І тым не менш мы выжылі. Беларус вельмі асаблівы народ. Вось. Таму я думаю, што ў гэтай сітуацыі яна не такая ўжо кепская. Ось тут, што мы чуем, усякія там меркаванні, там экспертаў, яны в асноўным эмацыйныя і на всякіх домыслах. Кожны хоча быць прарокам. Это некая вот часотка пачалася тым пророцтвам у палітыцы. Вот. А у цэлым я бачу, што сітуацыя, якую вот мы займаем у палітыцы, і то, што вайна прысвяціла розумы многіх беларусаў, і не толькі тых, якія супраць Лукашэнкі, і выехалі за мяжу, але і тых, якія засталіся там. І тыя ж самыя ябацькі так званыя. Яны таксама патрыёты Беларусь. Яны таксама за Беларусь. Это не прарасейскія людзі. Вось. Таму гэтая вайна, яна шмат, вот этой пажар тарфяны, ён незаметна зрабіў вялікі зрух у карысць нашай нацыянальнай ідэнтычнасці, у карысць разумення нашых інтарэсаў. Бяда наша, што знішчаны палітычны клас, інтэлігенцыя, рэжым усё пазнішчаў, але гэта вырасце. Вот. Таму я гляджу на гэта аптымістычна, таму што ёсць на што абаперціся. Вот. А пытанні, якія ўзнікнуць, што тут гадаць? Ёсць у нас людзі, якія могуць пастаяць і за Беларусь. Вось. І думаю, што ў той сітуацыі, гадаць я тут не буду, таму што розны можа быць варыянт, але я лічу, што наша апора ў першую чаргу на Украіну, на украінцаў, дапамагаць усімі сіламі трэба ўкраіне. І я думаю, падтрымка з боку украінцаў будзе таксама, таму што мы найбліжэйшыя саюзнікі. І другая – это апора на Польшчу. Бо польскія інтарэсы ў тым, каб была б вольная дэмакратычная Беларусь. Это усе яны разумеюць. І мы это разумеем. Таму вось гэтае вот разуменне фактычна старой рэчы паспалітай, так атрымліваецца. Вось. Яно будзе асновай таго, што мы з гэтай складанай сітуацыі выйдзем жывымі і здаровымі і будзем квітняць. Я так думаю. Спадару Зяноне, дзякую вялікія за гэтую размову. Спадарства, госцем Белсату сёння быў палітык Зянон Пазняк.